Адразу скажу ізноў напомню вам, што адзінага правільнага спосабу, вядома, няма. І калі вы проста атрымліваеце асалоду ад таго, што прысутнічаеце ў тэатры, назіраеце спектакль, то вы і так робіце ўсё правільна. Адносна спектаклей Карняга заўсёды у каментарыях на афішы з'яўляюцца людзі, якія пішуць, што вось мы нічога не зразумелі. Галоўны сакрэт тут заключаецца ў тым, што гэта не трэба разумець. Збольшага пластычныя спектаклі такого фізічнага тэатра, гэта вельмі шмат назваў. Але збольшага ў асноўным спектаклі, якія будуюцца не на падставе нейкага канкрэтнага драматычнага матэрыяла, а хутчэй натхняюцца, адштурхоўваюцца ад яго і прад'яўляюць сама сутнасць таго, што адбываецца на сцэне, выяўляецца вось у фізічным нейкім цікавым існаванні акцёра. Яны, як правіла, не знаходзяцца ў гэтай школьнай нашай парадыгме пра асноўную думку твора. То, якім чынам робяцца гэтыя спектаклі, яны робяцца праз арганічнае і выразнае існаванне акцёра тут і цяпер. І спажываюцца гэтыя спектаклі такім самым чынам. Гэта не ўсе ўмеюць, і мне здаецца, это тое, чаму цікава і варта навучыцца, калі ты знаходзішся ў тэатральнай зале, глядзіш на сцэну і спрабуеш адчуць імгненне тут і цяпер. Успамінаючы свой досвед сутыкненняў са спектаклямі Евгенія Карняка, я вось памятаю яшчэ ў акадэміі мастацтваў, спектакль «Не танцы». Там нават заяўлялася пра тое, што вось вельмі дарэмная справа знайсці нейкую агульную логіку ў гэтых незвязаных паміж сабой урыўках. І дагэтуль у памяці застаюцца асобныя, выразныя, прыгожыя сцэны, як быццам бы сцэна там з дзяўчатамі, якія апранаюць абутак, ці сцэна з іншага спектакля з аголенымі мужчынамі, ці сцэна з інтэрв'ю з ведзьмамі, з прэс-канферэнцыі вось гэтых самых ведзьмаў, ці сцэна танцу у спектаклі «Бетон», ці вось сцэна крывавай ракі са спектакля «Шлюб з ветрам». Ва ўсіх гэтых сцэнах, ва ўсіх гэтых урыўках яны выразныя, выбітныя менавіта сваей выяўленчасцю. І вось гэты выразны выяўленчы пачатак у тэатральным мастацтве, ён вельмі часта недаацэньваецца. І глядзець спектаклі, як звычайна вучаць зараз розныя экскурсаводы кшталту Мікіты Моніча пра тое, што перад карцінай трэба праводзіць некалькі хвілін, а не 20-30 секунд, там і пайшоў да наступнай. Гэтаксама і са спектаклем. То бок мы, здаецца, фізічна сядзім і глядзім на адным месцы, у нас ёсць адчуванне, што мы праводзім гэты доўгі час, але вельмі важна для такіх спектакляў звяртаць, як это сказаць, працяглую увагу на пэўныя дэталі, любавацца, смакаваць. Гэта правільны спосаб глядзець спектаклі Евгенія Карняка. Ад пачатку універсальная парада, вядома, гэта ведаць той матэрыял, які на падставе якога зроблены той ці іншы спектакль. І это той выпадак, мне здаецца, калі гэта можа быць такім памылковым шляхам. Тут многія могуць са мной паспрачацца,
Але мне здаецца, што вось менавіта свежасць успрыяцця для прагляду такого кшталту спектакляў, яна можа быць нават больш карыснай. Калі мы пакідаем за дзвярыма весь наш папярэдні досвед, усе нашыя чаканні, усе наш разуменне кантэксту і застаемся з вось гэтым канцэнтраваным спектаклем тут і цяпер, менавіта гэта можа адкрыць вось унутры вас нейкую асалоду ад знаходжання на спектаклі. У рэшце рэшт у гэтым якраз і мэта.